Першая кніга Параліпаменон, раздзел 12. Яны таксама прыбылі да Давіда ў Сікелах, калі ён яшчэ хаваўся ад Саула, сына Кіса. Яны былі наймацнейшымі і выдатнымі ваярамі. Мелі лукі, маглі правай і левай рукой кідаць камяні і пускаць стрэлы. З братоў Саула і Беньяміна. Кіраўнік Ахіязер і Йоас, сыны Сама Габаатыты, і Язіэль, і Палет, сыны Азмавета, і Барах, і Егу, Анатаціты. Таксама Єсмая Габааніт, наймужнейшы сярод 30 і над 30, Ярэмія і Яхазіэль, і Йоханан, і Йозабад, Гадараціты, Елюзай і Єремот, і Баалі, і Самарія, і Сафатія, Гаруфіты, Елькана, і Ясія, і Азарыэль, і Йоезер, і Єзбаам, Карыты. Таксама Йоэла і Забадія, сыны Ярахама з Гедора. Але і з Гада перабеглі да Давіда, калі ён хаваўся ў пустыні. Мужы найдужэйшыя і найлепшыя ваяры, якія карысталіся шчытом і дзідай, выглядалі, як і львы, і скараходы, як дзікія козы ў гарах. Кіраўніком быў Эзер, другім Абдія, трэцім Эліяб, Масмана чацвёртым, Ярэмія пятым, Этэй шостым, Эліэль сёмым, Йоханан восьмым, Эльзебад девятым, Ярэмія 10, Махбанай 11. Гэтыя сыноў Гада, кіраўнікі войска, найменшы 100 перамагаў і найбольшы 1000. Яны тыя, што перайшлі Ярдан у першым месяцы, калі ён звычайна заліваў свае берагі, і яны тыя, што змусілі ўцякаць усіх жыхароў нізін на ўсход і захад. Прыйшлі ж да крэпасці Давіда некаторыя з сыноў Беньяміна і Юды. І Давід выйшаў да іх і сказаў: «Калі з мірам прыходзіце да мяне, каб дапамагчы мне, сэрца маё далучаецца да вас, а калі з подступам, каб выдаць перад маімі праціўнікамі, то хоць рукі мае чыстыя ад беззаконня, хай бачыць Бог бацькоў нашых і судзіць». Тады дух авалодаў Амасаем, кіраўніком над 30, і ён сказаў: «Мы твае, Давідзе, і мы з табой, сыне Ясея. Мір, мір табе, і мір памочнікам тваім. Хай дапамагае табе Бог твой». Такім чынам прыняў іх Давід і паставіў кіраўнікамі над дружынай. Потым з пакалення Манасы перабеглі да Давіда, калі ён ішоў з філістынцамі ваяваць з Саулам. І не змагаўся заадно з імі, бо кіраўнікі філістынскія па нарадзе адаслалі яго, кажучы: «Небяспекаю на нашу галаву вернецца да гаспадара свайго Саула». Калі ён вярнуўся ў Сікелах, перабеглі да яго з пакалення Манасы Эдна і Йозабад, і Ядзігель, і Міхаэль, і Йозабад, і Элію, і Селетай, і кіраўнікі над 1000 у Манасы. Яны дапамаглі Давіду супраць разбойнікаў, бо яны ўсе былі наймужнейшымі ваярамі ды сталі кіраўнікамі войска. Але і кожны дзень прыбывалі да Давіда на дапамогу яму, аж пакуль войска яго не стала вялікім, як Божае войска. Гэта таксама лік кіраўнікоў войска, што далучыліся да Давіда, калі ён быў у Геброне, каб перанеслі ўладу Саула на яго па слове Господа. Сыны Юды, якія карысталіся шчытам і дзідай, 6800 здольных ваяваць. Сыноў Сімеона, наймужнейшых ваяроў, здольных ваяваць 7100. Сыноў Леві 4600. Таксама Юяда, кіраўнік з нашчадкаў Аарона, і з ім 3700. Таксама Садок, юнак наймужнейшы, разам са сваім родам 22 кіраўнікі. Сынаў жа Беньяміна, братоў Саула, 3000, бо мноства іх аж да гэтага часу заставалася на службе ў Саула. Затым сыноў Эфраіма 20 800 найдужэйшых па сіле ваяроў, праслаўленых у сваіх родах. З паловы пакалення Манасы 18 000. Усе яны па імёнах сваіх былі вызначаны, каб ісці і паставіць Давіда царом. Таксама з сыноў Ісахара, людзей адукаваных, якія ведаюць адпаведны час, што належыць рабіць Ізраэлю, 200 кіраўнікоў разам са сваімі братамі ў іх распараджэнні.
Затым з Забулона, які выходзілі на бой і стаялі ў страі, спрактыкаваныя ва ўсякай баявой зброі, 50 000 прыбыло, каб сабрацца са шчырым сэрцам. І з пакалення Нефталі 1000 кіраўнікоў, і з імі 37 000 узброеных шчытом і дзідай. Таксама з пакалення Дана падрыхтаваных да бою 28 600. А з пакалення Асера, гатовых да бою і тых, хто выступае ў страі, 40 000. З другога ж боку Ярдана, сыноў Рубена і Гада і паловы пакалення Манасы, вывучаных карыстацца ўсякай баявой зброяй, 120 000. Усе гэтыя ваяры, падрыхтаваныя да бою, са шчырым сэрцам прыбылі ў Геброн, каб Давіда паставіць царом над усім Ізраілем. Але і ўсе іншыя з Ізраіля аднадушна хацелі, каб Давід быў царом. І прабывалі там з Давідам 3 дні, елі і пілі, бо браты іх прыгатавалі ім ежу. А таксама тыя, хто каля іх быў аж да Ісахара і Забулона, і Нефталі, прывозілі ім хлеб на аслах, і на верблюдах, і на мулах, і на валах, мучную ежу, фігі, разынкі, віно, аліўкавы алей, жывёлу і авечак дзеля ўсякага дастатку, бо была радасць у Ізраілі.